конечно, могу сказать, что гэта не азначае, што міжнародныя суды працуюць, што мы бачым салідарнасць ад іншых краін, што наша сяброўка краіна Літва вельмі рашучая і падтрымлівае нас. Але што я хацела б сказаць беларусам, што мы калі пачалі думаць пра прыцягненне рэжыму да адказнасці, гэта быў 21 год. І мы грукаліся ў шмат якія дзверы. Мы прасілі шмат якіх палітыкаў, каб распачаць гэтую справу. І вось толькі ў 24 годзе мы дамагліся поспехаў. Гэта значыць, што можна было кінуць гэта праз год, праз два, рабіць гэтыя намаганні, але тое, што не спыніліся, тое, што грукаліся ў новыя дзверы, там лезлі праз вокны, тое, што мы працягвалі збіраць доказы злачынства рэжыму, дало нам магчымасць прыйсці ў гэтую кропку. І мой месседж гаспадарству, давайте не спыняцца. Бо калі я чую вось гэтыя месседжы, што можа ўжо трэба там пайсці на папятную, можа ўжо трэба неяк мягчэй, рэжым гэтага і чакае ад нас. Рэжым не чакае ад нас рашучасці, але мы павінны даказаць і самім сябе, і гэтаму рэжыму, што мы здольныя быць аб'яднанымі, што мы здольныя рухацца далей. Гледзячы вось у нашае мінулае, калі былі таксама ж злачынствы здзейсненыя рэжымам, былі таксама палізняволеныя, былі таксама пыткі, але заўжды рэжым выходзіў сухім з вады, і яны былі ўпэўненыя, думаю, што і гэтым разам таксама нічога не адбудзецца, што вось гэта беспакаранасць, яна дазваляе ім дзейнічаць новыя і новыя злачынствы без аглядкі. Все роўна мне нічога за гэта не будзе. Але зараз яны задумваюцца ўжо, што калі ўжо дзела распачата, яшчэ не распачата, але ж я спадзяюся, што будзе, то гэта такі і палітычны удар па ім, што цяпер Лукашенко будзе ўспрымацца не проста як апошні дыктатар, але і як злачынца. Гэта удар па яго і так ужо вельмі дрэннаму іміджу. І, канешне, для тых, хто вакол яго, гэта таксама яны будуць задумвацца, з кім мы побач працуем, якое будучае чакае беларусы разам побач з гэтым чалавекам, куды вядзе ён нашу краіну. І ў пэўны момант яны абяруць дэмакратычны працэс, дэмакратычных прадстаўнікоў, а не гэтага прызнанага крымінальным судом злачынцам.